Што ж, я рада вітаць тых, хто дакладна ведае, якія мэты наперадзе, бо гэта акурат праграма «Наперад у мінулае». І мы збіраемся кіравацца на Палессе па рэчы спрадвечныя, а ад таго найбольш каштоўныя. Далучайцеся, едзем. Гэтым разам пазначаем на мапе нашых падарожжаў яшчэ адную кропку – вёску Валішша. І адкрыю сакрэт, праграма нас сёння чакае багатая. І вясельны каравай замесім разам з дударыхамі, і старажытных песень паспяваем. Я ж да таго ж абяцаю расказаць вам штосьці цікавае з мінулага паселішча. Рад бы я тебе Привет, очень рад тебя видеть. Привет, Сереж, очень рада. И вообще для меня такая радость всегда в этой программе принимать участие, потому что появляются такие аутентичные песни на белорусской мове. Они действительно оказываются такими неповторимыми и не шаблонными. Тем более, Сереж, в твоем преломлении музыкальном для меня это огромная радость и честь. Спасибо. Будем придерживаться традиции, сделаем все нетрадиционно и максимум красиво, на что мы с тобой способны. А зараз мы традыцыйна сустракаемся ў сталічнай студыі, паколькі ад моманту нашага падарожжа па Палесе мінула багата часу. Будзем разам узгадваць падзеі і ўражанні. Да таго ж, адна з народных песень пад вашым пільным наглядам будзе набываць новае гучанне. Гэтым разам пры ўдзеле кампазітара Сергея Сухамліна і спявачкі Іскуі Абалян. Крыху адновім веды пра яе. Іскуі Абалян – удзельніца і пераможца шматлікіх нацыянальных і міжнародных фестываляў і конкурсаў. У прыватнасці славянскі базар у Віцебску, маладзечна, залаты шлягер, дыскаверы 1998 у Балгарыі, памукале ў Турцыі. Узнагароджана медалём прэзідэнта Рэспублікі Беларусь за працоўныя заслугі. У 2016 годзе адзначыла 20-гадовы юбілей творчай дзейнасці выхадам сольнага праекта «Геаметрыя пачуццяў». У 2017-м выходзіць аднайменны альбом спявачкі. Через реченьку, через быструю, скочу, перескочу. Отдай, мамочка, отдай, родная, за кого я хочу. Ой, пойду я до соседочки огня, дай по дороге, ой,
Упершыню валішча узгадваецца пад 1558 годам як урочышча ў каралеўскай пушчы, дзе адбываліся ловы пінскія. Тут жа праходзіла мяжа пушчаў ад ваколіцаў парэчча. Напрыканцы 19 стагоддзя фальварак знаходзіўся ва ўласнасці Краскоўскіх. Апошнім уладальнікам маёнтка быў Лявон Краскоўскі, упраўляючы Шая Саламян. Ось я ж то матинка, до всіх улочках ходить, по всіх улочках ходить, да сусідочок просить. Ой, сусідочки мої, да ходите до мене, да моєму дитяту корова я згибати. Ідемо, заходьмо в хату, заходьте. Сусідочки, коровайнички, заходьте, будемо коровая розчиняти для моєго дівчата. Давайте, заходьмо. Заходимо. Веселей, давайте, ставте на стол, що ви поприносили. О, виносим дежу. Давай, мати, виносим дежу. Розчиняти коровая будемо, дівчата. Давайте. Так. Гости созвані, сусіди запрохані, благословити коровай розчинити. Богом благословим. Другим разом. Богом благословим. Третім разом. Богом благословим. Спасибо за благословення. Давай, Хрещонка, давай, будемо розчиняти. Ходила к Дунаю, там місце знаю, де воду брати, коровай розчиняти, де воду брати, коровай розчиняти. Та не треба в його цукор же шкодувати. Покладемо яйця. Спішите, дівчата, не спішите. Покладемо яйця. Покладемо масло, Щоб у наших діток була доля щасна. Да не сипмо солі, не солім їх долі. Давай, Хрещонка, закачувай рукаві, будеш розчиняти коровая. ой, вечор, коровай не печо. А у нашої Олечки, да розумна матенька. Ой, як розвернеться, коровай спечеться. Як бачыце, каравайнічкі кабеты сталыя, шануемыя на вёсцы, а сам каравай пяклі выключна цнатлівай дзяўчыне. Калі ж тая выходзіла замуж не ў першы раз альбо удава, то яны пазбаўляліся гэтага істотнага атрыбуту ўрачыстасці пад назваю вяселля. Мы ж аніякіх абмежаванняў не робім. Кожны можа стаць сведкам працэсу трансфармацыі народнай песні. Зазірнем у студыю да Іскуі Абалян і Сергея Сухамліна. Дощ іде, да дубочка липне, хлопец. Сережа, знаешь что, я сразу вот, просто слышу и чувствую. Давай мы вот на повторе, где хлопец коника веде, давай сделаем бэки там. Согласен. Ты мне еще говорила, что тебе он очень нравится и очень идет, когда есть сверху октавка. Да. Можешь спеть на первую строчку здесь октавку вам. Я думаю, что будет очень кстати. И хорошо, тогда будем заниматься пачками. Давай еще раз первый куплет и сразу переходим на припев. Давай. Росло в полі два дубочки, вони похилились низько над водою, та доля. Вони похилились низько над водою, і вони говорили самі між собою, та доля. Вони говорили самі між собою, трудно жити, та й не жонатому, та доля. Месі, давай, Хрещона. Да месіте довго, да месіте добре, коровай, щоб
молодим принес. Коровай, щоб подрос, щастя молодим принес. Пра тое, чаму вёска Валішча так называецца, існуе некалькі паданняў. Маўляў, быў тут некалі моцны ўраган і разбурыў ён усе людскія пабудовы. Людзі паўцякалі на балоты ў завалішчы, расчысцілі іх і пасяліліся, так нарадзілася вёска Валішча. А па іншай версіі, маленькая ў некалькі хат вёсачка месцілася сярод непраходных балот. Балоты пачалі асушаць і насыпалі вялікі вал. Адгэтуль быццам і Валішча. Ой, добре ви мислай. Добре, добре. Покажи, які... Добре месю, я Хрещона, я должна месити, а не мати. Коровая гибали, коровая гибали, молодим долі желали, а у Бога просили, а у Бога просили, щоб діток народили. Дивися, мати, пич. Може, каже, Вже пора пора коровая сажати. О, побач, як хороше, нагорила печ, а ще ж вигребу, вигребу. На тобі ще солі посип, як трещить, значить коровая можна сажати. Давай попробуй. О, як добре печ нагорила. Ой, добре, дівчата, добре. Слава Богу. Слава Богу. Аня, йди по капусту. Іди по капусту. Ходила в капусту, листя ломати, його положим ми на лопату, його положим ми на лопату, положим листя ми на лопату, коровай будемо пересажати, коровай будемо пересажати. Давайте ще Крати, дівчата, украсимо. красимо коровай. Держи, ну мати. Ганя, бери. Красимо, красимо. Бери, Ганя, бери. О, Листики посадити дубові, да. Щоб наші дітки були здорові, як дуби. І ще помазати треба яєчком. Давай. Як попелінка є. ой, хороший буде, хороший. Так, поможи, Ой, бачиш? ой, хороший буде. О, благослови, Господі. Поможи нам, Боженько. Як бачыце, права садзіць каравай у печ на палесе належала хроснай маці. А вось у пэўных рэгіёнах за гэтую справу быў адказны нежанаты хлопец, кучараўчык. У нас жа ўся работа па стварэнні новага музычна-вакальнага аздаблення народнай песні сёння ўскладзена на кампазітара Сергея Сухамліна і спявачку Іску Абалян. За імі і паназіраем. Рад би он яє взять, та й не веліть батько. Отлично, все у нас замечательно получается. Хорошо, пачки я потом подпою, то есть бэк-вокалы будут частично мои, частично твои. Переходим ко второму куплету. Что касается первого и припева, мы записали. И записали очень красиво, как ты умеешь. Спасибо. Дальше идем. Та й не веліть батько, вся моя роднина. Ой, дівчина, серце твоє, личко як каліна. Потилася бочечка дубовая, а за ею другая медовая, а за ею другая медовая, а за ею другая медовая, коб'я її випила молодая, коб'я її випила молодая, а ділася бочечка, ей, медочок, дай поїхав миленький на годочок, дай поїхав миленький на годочок, дай поїхав миленький на годочок, а я
будемо руки мити. А я вже не пройдемо. Коровайнички, мийте ручки, да на вишеньки є. Щоб вишеньки да родилися, наші діти любилися. А яшчэ вакол валішча маецца багата мясцін, якія таксама маюць адпаведныя назовы. Была некалі ў пана непрыгожая жонка, аддаў ён яе замуж за свайго парубка Януся, а сабе ўзяў маладую прыгажуню. Землі, што атрымаў Янусь у пасаг за жонкай, называюцца Янусёва. Балота з жабамі, куды прылятала багата буслоў, дагэтуль завецца Буські, а кухароўка – гэта гушчар, які нельга было прайсці. Не за годину, не за другую, коровай згибали, плати не мали. Коровай згибали, плати не мали. Треба вам сором, хоть крохи мати, нам за роботу горелки дати, нам за роботу горелки дати. Ой, коровайнички, за стол садитеся, що нам Бог послав, тим і живетеся. Наливай, да давай ти музика, грай тут нам рай, тут нам рай. Ой, дякую, коровайнички, що прийшли до мене в хату, да спекли ж коровая моєму дитяту. Ой, жоночки, сусідочки, побачте, якого коровая мої коровайниці спекли. Побачте, якого да хорошого, да побачте, о, які хороші короваї. Да й галушки ж спекли деткам, Давайте, буду роздавати роздаваєте їх. На, братко, й тобі. О, Нате. Бачите, який вкусний є. Хватить усім, хватить. коровайнички п'яні, коровайнички п'яні, все тісто покрали. Хто вме, хто в кишеню, хто вме, хто в кишеню, берегам на вечеру. Зазначу, традыцыю выліваць ваду, якой мылі рукі каравайнічкі пад урадлівую вішаньку, мы сустракалі і ў моталі Іванаўскага раёна. Як спяваецца, каб вішанькі радзіліся, нашы дзеткі любіліся. Так што ўсё ў нашых продкаў было абгрунтавана і скіравана на ладнае жыццё маладых. Цяпер варта пацікавіцца, ці ладзяцца справы ў Сергея Сухамліна да Іскуі Абалян. Следующий куплет. Личка як калина. Стоп, калина. Я прошу прощения, да, надо сохранить. И можем потом вернуться между этими куплетами, можем записать какие-то импровизации, какие-то вокализы, если ты этого захочешь. Ну, мы потом к этому еще вернемся. Личка як калина, васильками пахне. Буду тебе целовать, покуль ты не заснешь. Все, спасибо, записали. Отлично, спасибо. Все мне понравилось. Мы завершили фальклорную экспедыцыю ў Валішша, занатавалі тамтэйшую каравайную традыцыю. А тым часам даўнішняя народная песня набыла новае сучаснае аблічча. Слухаем «Дождж ідзе» у выкананні Іскуі Абалян і сустракаемся праз тыдзень. Паедзем у вёску Дабраслаўка Пінскага раёна. Будзем зажынаць ды гуляць у даўнішнія беларускія гульні. Чакаю. Дощ іде, да дубочка ліпне, хлопець коника веде, а дівчинка
дівчина кличе, хлопець коника веде, а дівчина кличе. Ой, хоть клич, хоть не клич, я є серденятко. Рад би я є взять, та й не веліть батько. Та й не веліть батько, вся моя роднина. Ой, дівчина, серце твоє, личко як калина. Ой, дівчина, серце твоє, личко як калина. Личко як калина. Личко як калина, васильками пахне. Буду тебе цілувати, покуль ти не заснеш. Буду тебе цілувати, покуль ти не заснеш. Ой, хоть клич, хоть не клич, я є серденятко. Рад би я є взять, та й не веліть батько. Ой, хоть клич, хоть не клич, я є серденятко. Рад би я є взять, та й не веліть батько.